Сустрэча полымя міру адбылася напярэдадні ў міжнародным пункце пропуску Варшаўскі мост. Затым агонь другіх еўрапейскіх гульняў накіраваўся ў самае святое для кожнага брастаўчаніна месца – Брэсцкую крэпасць-герой. Разам са эстафетай полымя міру у нашай краіне стартаваў і 5-й сезон дабрачыннага праекта «Валком бегом» – міжнародная акцыя «Еўрапейскія забеги». Сёлета дыстанцыя, якую павінны пераадолець удзельнікі, максімальная і складае 200 000 кіламетраў. Далучыцца да акцыі можа кожны. Да гэтага трэба да 30 чэрвеня ўсталяваць фітнес-праграму, дзе і будзе фіксавацца вынік, і дзяліцца імі на сваёй старонцы ў сацыяльных сетках з хэштэгам «Валком бегом» А1 і «Bright Team». Міжнародная акцыя «Еўрапейскія забеги» аб'яднае тысячы беларусаў, а таксама гасцей і удзельнікаў другіх еўрапейских гульняў. В этом году «Валком бегом» – это своеобразная пара, составляющая вторых европейских игр. То компания «Валком-1» перечислит 200 000 белорусских рублей на счета двух спортивных учреждений, которые располагаются в Минске и Гомеле, и которые работают с детьми-спортсменами с ограниченными возможностями. Старт другого дня эстафеты полымя міру у Брэсцкай вобласці адбыўся на Вяслярным канале. Па акваторыі каналу яго правёз бронзавы прызёр першых еўрапейскіх гульняў Олег Юрэня. Працягласць воднай дыстанцыі, якую на байдарцы пераадолеў агонь, 2000 метраў. Для Олега Юрэні, як прызнаецца сам спартсмен, гэты шлях сімвалічны. 4 гады таму ён удзельнічаў у першых еўрапейскіх гульнях у Баку. У нашай краіне ён выступіць на 2 стартах – на 1000 и 5000 метров. Очень значимая и большая гордость то, что мне доверили это значимое событие провести факел впервые на грядном канале. На первых европейских играх было выступать эмоционально, скажем, не очень тяжело, но хотелось выступить максимально хорошо. Правда, не все получилось там. Надеюсь, что в Минске все выйдет иначе. Наступныя кропкі маршруту – цэнтр алімпійскага рэзерву па конным спорце. Сімвалічны пацалунак факелаў – менавіта так называецца перадача агню на маршруце. І факел у Маргарыты Гурман, пераможца першынства Рэспублікі Беларусь па конным спорце сярод юніораў. Далей эстафету падхопліваюць на прадпрыемстве «Гефест Тэхніка». Факелы полымя міру у спевака Германа Цітова і рэкордсмена кнігі рэкордаў Гіннеса па калектыўным занятку гіравым спортам Романа Курыла. Спорт – это возможность всегда быть здоровым, всегда быть красивым и счастливым в том числе. Наступны пункт эстафеты – Брэсцкі тэхнічны універсітэт. Полымя міру ў руках у чэмпіёнкі Еўропы па кіданні кап'я Таццяны Халадовіч. У чэрвені і яна выйдзе на старт другіх еўрапейскіх гульняў. І вось агонь зноў перамяшчаюцца ў спецыяльную лампаду. Далей эстафета перамясціцца ў Камянецкі раён. У Брэсцкай вобласці полымя міру прабудзе да 17 мая. Еўгенія Мароз, Роман Філюсіш, тэлерадыёкампанія «Брэст».